Пра новы этап нашай агульнай барацьбы мы паразмаўляем з Франакам Вячоркам, дарадцай Святланай Ціханаўскай у замежнай палітыцы, які ўжо з намі на сувязі. Франак, добрый вечар. Добрый вечер. Я бы хацела распачаць нашу размову з беспрэцэдэнтнага ціску на журналістаў. Вось зараз сапраўды новы віток. Мы выдатна разумеем, канешне, чаму гэта адбываецца, але давай яшчэ раз абмяркуем, чаму Лукашенко так баіцца праўды. Кожны дыктатар баіцца праўды, таму што журналісты яны распавядаюць пра рэпрэсіі, пра тое, што адбываецца з палітычнымі рашэннямі, пра карупцыю, пра непразрыстасць, усё тое, у чым паграз рэжым Лукашэнкі. І падчас падзеяў жніўня, верасня, кастрычніка менавіта журналісты, як грамадзянскія, так і прафесійныя, яны сталі крыніцаю тых сведчанняў пра гвалт, пра злачынствы рэжыму, пра катаванне на Акрэсціна. І тое, што адбываецца цяпер, гэта помста, гэта нешто іншае, як помста журналістам за іхнюю працу. І, на жаль, мы не можам абараніць нашых журналістаў. На жаль, мы бачым, што судзяць Чульцову, Андрэеву, многіх іншых катуюць у турмах, а мы не можам іх вызваліць. І міжнародная супольнасць таксама бяссільная. Рэжым гэта бачыць, Лукашенко бачыць і працягвае нападаць. І сённяшнія обшукі, напрыклад, у Малішэўскіх, гэта сведчанне, што Лукашенко не спыніцца ні перад чым. Выглядае на тое, што Лукашенко бярэ новых закладнікаў рэжыму, так проста кожнага дня з'яўляюцца людзі, якія пакутваюць за абсалютна надуманых прысудаў. Мне так падаецца, што таксама вось апошнімі днямі гэты прысуды, якія людзі атрымоўваюць за абсалютна такія міфічныя выракі, там, за фіранкі, там, за то, што там кінуў штосьці, кветачку ці штосьці у міліцыянта. Людзі атрымліваюць гады калоніі. Ці гэта азначае, што калі мы гэтага не спынем, Беларусь можа пераўтварыцца ў паўночную Карэю тут у сярэдзіне Еўропы? Ну, я бы сказаў, не ў паўночную Карэю, хутчэй за ўсё ў Туркменістан. За культам аднае асобы, дзе праводзяцца фіктыўныя усебеларускія сходы, у якія ніхто не верыць, куды зганяюць урачоў, чыноўнікаў, нейкіх актывістаў і партработнікаў, дзе толькі адзін чалавек мае права выступаць на тэлебачанні, і толькі ён мае права вырашаць, каму у турме сядзець, а каму будаваць кар'еру. На жаль, мы бачым вось гэтыя абсурдныя прысуды сведчаннем таго, што сістэма знаходзіцца, рэжым знаходзіцца ў глыбокім крызісе і заганяе ў гэты крызіс усю краіну. У крызіс палітычны, крызіс эканамічны, крызіс дыпламатычны ў тым ліку, таму што Беларусь практычна ізаляваная ад усяго свету. Сапраўды, Беларусь ізаляваная. Мы ведаем па статыстыцы, што Александр Лукашенко фактычна сустракаецца з прадстаўнікамі адной краіны. Святлана Ціханаўская мае кантакты і з'яўляецца прызнанай лідаркай у больш як 40 краінаў. І гэта той чалавек, які прарывае гэтую дыпламатычную блакаду, якую Александр Лукашенко сваімі дзеяннямі за 26 гадоў ён згатаваў усім беларусам. Якія планы Святланы Ціханаўскай вось на дыпламатычным вось гэтай сцэне на бліжэйшы час? Мы ведаем, што перад намі сапраўды вельмі адказная вясна. Вось што вы плануеце? Напэўна, все таксама чакаюць на візіт Святланы Ціханаўскай у Злучаныя Штаты. Ці ёсць нейкая інфармацыя па таму, ці Святлана збіраецца туды паехаць? Мне здаецца, што цяпер самае важнае гэта тое, што адбываецца ўнутры Беларусі, на вуліцах беларускіх гарадоў, у дварах, у тым ліку новыя ініцыятывы самаарганізацыі, з тачкамі, якія пакуль што трымаюцца, нягледзячы на беспрэцэдэнтны ціск кіраўніцтва. Тое, што адбываецца на Беларусь, калі ці грод на Азоце, это таксама гэта жахліва, гэта таталітарызм, калі рабочых за іхнюю стачку ці за ўдзел у стачцы караюць. Міжнародная салідарнасць важная, яна можа прыцягваць увагу, міжнародная супольнасць можа аказваць дапамогу, могуць падтрымліваць незалежныя медыі, могуць выдаваць рэзалюцыі, могуць ціснуць на рэжым, але ўсё роўна гэта не будзе мець ніякага значэння, калі ціск не будзе адбывацца знутры самой Беларусі. І задача міжнароднай групы Святланы Ціханаўскай і самой Ціханаўскай гэта падымаць тэмы, падымаць праблемы беларусаў, якія ўнутры Беларусі. На сённяшні дзень ключавым момантам з'яўляецца вызваленне палітвязняў. Сёння, калі кожны дзень працягваюцца канвееры судоў, калі судзяць журналістаў, потым пачнуць судзіць Бабарыку, Ціханаўскага і так далей, вельмі важна ставіць пытанне рубам,
ставіць пытанне перад прэзідэнтамі нацыянальных прэзідэнтамі краінаў, перад парламентамі розных дзяржаваў, перад еўрапейскім звязам. Проста пытанне, калі вы магутныя міжнародныя структуры, дапамажыце вызваліць палітвязняў. Палітвязні у той колькасці, у тых умовах, якія яны ўтрымліваюцца ў Беларусі, гэта ганьба не толькі для краіны, а для ўсёй Еўропы. І таму цяпер расповеды пра гісторыі палітвязняў, пра гэтыя жахлівыя прысуды – гэта галоўная задача для Ціханаўскай. І бліжэйшыя паездкі, сустрэчы, званкі, яны прысвечаныя менавіта гэтаму. Але я так разумею, што гаворка пра гандаль палітзняволенымі не ідзе, правда? Якая вось тут пазіцыя штаба Святланы Ціханаўскай? Мы лічым, што гандлю палітвязнямі быць не павінна. Лукашенко нас вяртае ў парадыгму, у якой Беларусь апыналася пасля выбараў 2006 года, пасля выбараў 2010 года, калі палітвязняў абменьвалі на зняцце санкцыяў. Калі адных пакідалі ў турме, адных выпускалі, спрабавалі раскалоць беларускае грамадства. Такога быць не павінна. Вызваленне палітвязняў – гэта перадумова да пачатку дыялога. Мы ўсе разумеем, што крызіс у Беларусі не можа быць вырашаны без перамоваў, без дыялогу. Але гэты дыялог пачнецца тады, калі усе удзельнікі гэтага дыялогу будуць на свабодзе. І Ціханаўскі, і Бабарыка, і Статкевіч, і Някляеў, і, канешне, і Севярынец. І, канешне, тыя журналісты, і тыя блогеры, тыя актывісты, якіх затрымлівалі летам. Толькі калі усе будуць за гэтым круглым сталом, а не так, як на ВНС, сагнаныя чыноўнікі, якія не могуць сказаць «не». Толькі тады мы пачнем размаўляць пра новыя выбары і пачнем весці размовы, якім чынам вырашаць палітычны крызіс. Канешне, мы таксама не прымаем, я так разумею, дыялогу на Крэсціна, так, дзе выбіраюць тых людзей, з кім Александр Лукашенко размаўляе. Вось хацела б яшчэ звярнуцца да выступу Святланы Ціханаўскай, дзе яна абвяшчае стратэгію перамогі і кажа, што сапраўды ў траўні плануецца дыялог з уладамі. Вось якім чынам вы плануеце з імі размаўляць, пакуль вось гэтых сігналаў пра тое, што яны з вамі хочуць размаўляць, няма? Сапраўды сігналаў вельмі мала. Тая камунікацыя, якая была у Святланы Ціханаўскай з прадстаўнікамі рэжыму, яна была вельмі халодная, вельмі сімвалічная і не прывяла ні да чога. Потым рэжым казаў, што гэта ўвогуле быў не дыялог і не перамовы. Апошнія некалькі месяцаў Лукашенко засеў у бункеры, не вядзе ніякіх размоваў, максімальна нейтралізуе любыя згадкі пра тое, што існуе каардынацыйная рада і пра тое, што нейкія пратэсты ў краіне працягваюцца. Мы ж павінны настаяць на тым, што няма іншага выйсця, чым вось гэтыя, уласна, перамовы пра новыя выбары. І таму мы з аднаго боку працягваем ціск на рэжым, калі яму проста стане нявыгадна захоўваць статус-кво, а з іншага боку пакідаем нейкія пляцоўкі для перамоваў. Не хочуць прадстаўнікі рэжыму гаварыць з Ціханаўскай, ёсць каардынацыйная рада. Не хоча Лукашенко гаварыць Ціханаўскай. Калі ласка, ёсць эліты, прадстаўнікі бізнесу, прадстаўнікі сілавікоў. Будзем гаварыць тады таксама з імі. Мы павінны скарыстацца ўсімі спосабамі, праверыць усе варыянты, паглядзець, хто гатовы, хто больш адкрыты да размовы, і іх запрасіць да ўдзелу. Я думаю, што да траўня, чаму менавіта травень выбраны, гэта год ад пачатку беларускіх пратэстаў. Менавіта ў траўні ў 2020 годзе пачалася выбарчая кампанія. Да траўня эканамічны крызіс, таксама санкцыі, накладзеныя на лукашэнкаўскія прадпрыемствы, пачнуць даваць плён. Эканамісты прагназуюць ужо істотныя зрухі і магчымую дэвальвацыю да траўня. Ну і плюс травень это ўжо будзе цёплы час, гэта будзе 4 месяцы пасля абвяшчэння новай стратэгіі, і да гэтага часу, я думаю, што ўсе бакі саспеюць, каб пачаць дыялог па вырашэнні крызісу. Святлана Ціханаўская казала таксама пра тое, што ёсць абсалютнае адзінства паміж рознымі акторамі дэмакратычных сілаў, паміж НАУ, паміж фондам Цэпкалы, паміж штабам Святланы Ціханаўскай. Вось ці сапраўды яно ёсць? Ці сапраўды вось вы бачыце адзіны шлях і гатовы працаваць на адно выйсце? Бо шмат такіх пытанняў узнікае ў гледачоў, людзей, які сочаць за палітычным жыццём.
Ну, абсалютнага адзінства быць не можа, таму што у розных палітыкаў, палітычных актараў розныя погляды, розныя дынамікі, розныя месседжы, розныя спосабы камунікацыі. Каардынацыйная рада стваралася як пляцоўка для перамоваў, таму яны больш інклюзіўныя, асцярожныя ў сваёй рыторыцы. Павел Латушка і ягоная каманда НАУ, яны заўжды больш смелыя ў сваёй рыторыцы. Святлана Ціханаўская, як сімвал і лідар беларускага народу, павінна ўсіх аб'ядноўваць. Яна заўжды будзе па цэнтры. Таму гэтая стратэгія, якая многім не падабаецца сваёй неканкрэтыкай, яна мае на мэце аб'яднаць усе іншыя пляны. Каб тыя, хто працуюць у розных кірунках, з знешнеэканамічным ціскам, унутраным, арганізацыяй акцыяў, каб яны ўсе працавалі ў адной стратэгіі. Нам увосень трэба было сканцэнтраваць намаганні, каб біць пра Лукашэнку праз вуліцу. Зараз зімой і ўвесну у нас з'явілася шмат новых інструментаў, каб гэтае супрацьстаянне зрабіць больш эфектыўным. І гэтая стратэгія сістэматызуе ўсё тое, што ўжо і так робіцца і павінна рабіцца яшчэ больш і яшчэ лепш. То бок, дзе зараз знаходзіцца вось галоўны такі штаб, галоўны цэнтр, дзе прымаюцца рашэнні адносна таго, якім шляхам пойдуць дэмакратычныя сілы Беларусі? Ну, цэнтр не мяняецца. Цэнтр – гэта Менск і беларускія гарады. Там энергія пратэсту, там жывыя людзі, якія рызыкуюць кожны дзень, выходзячы на вуліцу, якія рызыкуюць сваёй свабодай, сваім здароўем. Калі выходзяць людзі на дваровыя маршы, яны не ведаюць, ці вернуцца дадому, ці абдымуць сваіх дзяцей. Многія выходзяць кожны дзень, як апошні перад пасадкай. Многія бяруць цёплыя рэчы ў турму. Там цэнтр жыцця, там цэнтр пратэсту, там цэнтр рэвалюцыі, і Лукашенка яго не можа здушыць ужо 6 месяцаў. Тое, што робіцца з Вільні і Варшавы, гэта маленечкая частачка. Мы не можам адсюль кіраваць пратэстамі ці арганізаваць рэвалюцыю. Мы можам падтрымліваць, мы можам стымуляваць, можам неяк сінхранізаваць дзеянні тых, хто ў Беларусі. Але нам даводзіцца слухаць двары, мясцовыя супольнасці, ініцыятывы, тых людзей, якія застаюцца ў полі, якія менавіта сам пратэст гэта падтрымліваюць. Ну і, безумоўна, нам застаецца міжнародная дзейнасць, каб падтрымаць намаганні тых, хто зноў жа знаходзіцца ў Беларусі. Ні Вільня, ні Варшава, ні Рыга, ні Берлін, ніхто не вырашыць нашых праблемаў. Вырашаць толькі беларусы. А мы зробім так, каб гэты голас у тысячу разоў узмацніць. Ці у вас уже быў кантакт з Румасам? Не было кантакту з Сергеем Румасам. Але вы спрабуйце навязаць, бо ўсё ж такі гэта дастаткова цікавая фігура, пра якую кажуць, што, ну, быць можа, нават Масква магла бы в пэўным сэнсе прыняць яго як аднаго з тых асобаў, якія могуць весці перамовы. Таму я думаю, што было бы варта з ім скантактавацца. Вы спрабавалі хаця бы ці не? Мы спрабуем камунікаваць з усімі, хто пакінуў лукашэнкаўскую сістэму, альбо хто выехаў з Беларусі, хто падзяляе нашыя каштоўнасці, нашыя погляды, будь то чыноўнік, сілавік. Безумоўна, мы выходзім, мы камунікуем, мы працуем з імі. Франах, заўтра пачынаецца усенародны сход беларускі. Які будзе адказ Святланы Ціханаўскай на гэтую фактычна паказуху, так, на гэтую такую селектарную нараду вялікую, так, такое свята, якое Лукашенко рыхтуе сабе за кошт падаткаплатнікаў беларускіх. Вось чым вы адкажаце? Ці будзеце заклікаць людзей на пратэсты? Што гэта будзе? Гэта цырк, шоу, спроба Лукашэнкі атрымаць дадатковую легітымнасць ад сагнаных няшчасных чыноўнікаў і супрацоўнікаў дзяржсектару. Не будзе ён праводзіць ніякіх рэформаў і прымаць важных рашэнняў. У Лукашэнкі складаная сітуацыя. Яму сёлета нельга рабіць нічога. Бо што б ён не зрабіў, рэформы, рэферэндумы і так далей могуць справакаваць пратэсты. Таму ён вырашыў зліць канстытуцыйную рэформу, на якой настойвае Масква, што, дарэчы, Маскве і Крамлю не вельмі падабаецца. Я думаю, што ў бліжэйшы час Крэмль дасць ясна зразумець, што паводзіны Лукашэнкі іх не задавальняюць. І вось, магчыма, гэтая бліжэйшая сустрэча Пуціна і Лукашэнкі, яна будзе менавіта пра тое, чаму Лукашенка зліў рэформу, якую абяцаў. А што тычыцца ВНС, то гэта будзе бенефіс Лукашэнкі, ягоная прамова аб перамозе над злымі сіламі, над рэвалюцыяй. Мы
падтрымліваем усіх, хто выходзіць на пратэсты. Мы падтрымліваем заўжды тых, хто рызыкуе сваёй свабоды. Але заклікаць звільніць Варшавы гэта ж не зусім маральна, бо тыя людзі, якія пратэстуюць, яны прымаюць рашэнне самастойна, пратэставаць ці не. І я ўпэўнены, што людзі будуць на вуліцах. Франак, з'явілася платформа «Сход», які мае быць альтэрнатывай для ВНС-у. Ці штаб Світланы Ціханаўскай мае нейкае дачыненне да гэтай ініцыятывы ці не? Офіс Святланы Ціханаўскай падтрымліваў гэтую ініцыятыву, хаця не валодае і не ўдзельнічае наўпрост. На ёй будуць выбраныя прадстаўнікі, якія будуць абмяркоўваць праекты рэформаў Канстытуцыі, заканадаўства. Гэта дадатковы інструмент грамадскай дыскусіі. І гэта не той ВНС, дзе людзей зганяюць гвалтам, а гэта платформа, дыскусійная дошка, форум, дзе людзі свабодна, нязмушана могуць абмяркоўваць візію будучай Беларусі. Сёння сваю стратэгію перамогі агучыў таксама Павел Латушка, дзе распавёў між іншага пра рэферэндум, які мае адбыцца ўвесну. Спачатку лічбавы рэферэндум, потым, быць можа, нават і рэальны рэферэндум. Але Павел не сказаў пра тое, чаго ён бы меў датычыць. І вось гэтае пытанне з вамі абмяркоўвалася, ці вядома штосьці болей, чаго мае датычыць такі рэферэндум? Безумоўна, абмяркоўвалася. І Павел Латушка прэзентаваў свой план у межах агульнай стратэгіі, прапанаванай Святланай Ціханаўскай. І ўсе гэтыя праекты кампаніі, яны будуць дзесьці рэалізоўвацца непасрэдна нау, дзесьці рэалізоўвацца ў супрацы з іншымі структурамі, суб'ектамі і актарамі палітычных працэсаў. Задача гэтага рэферэндума зноў жа даць людзям магчымасць абмеркаваць, удзельнічаць, галасаваць і прымаць рашэнне. Тое, што Лукашенко нас пазбавіў, гэта права выбару. Ён пазбавіў нас прасторы для свабоднай дыскусіі, для абмеркавання. І такія рэчы, як сход, як рэферэндум, як ініцыятывы Валера Цапкала, яны павінны гэтыя пляцоўкі для дыскусіі вярнуць. Якія будуць пытанні, гэта будуць вырашаць самі людзі. Я думаю, што павінны быць тыя пытанні, якія найбольш хвалююць, і якія дапамогуць нам зноў жа выйсці з палітычнага крызісу, у які нас загнаў Лукашенко. Паводле даследавання, якое апублікаваў Інстытут міжнародных стасункаў Чэтнам Хаус, недавер Лукашенку выказвае 60% апытаных. Ці ты лічыш, што гэта рэальныя лічбы? Паводле вашай інфармацыі, так, як вы валодаеце? Даследчыкам заўжды відней. І калі даследчыкі кажуць, значыць, так і ёсць. Я думаю, што Лукашенку беларусы ўжо даўно адмовілі ў даверы і пратэстамі, і галасамі на выбарах 9 жніўня. 60% там ці 80%, гэта ўжо іншае значэнне. Адназначна Лукашенко выбары прайграў, адназначна завёў краіну ў крызіс, у тупікі. Зноў жа я паўтаруся. Мы не шукаем проста перамогі над Лукашенко. Мы шукаем шляхі для вырашэння крызісу. І мы бачым, што Лукашенко ёсць віноўнікам гэтага крызісу, і ён зараз замінае Беларусі выбрацца з гэтай зацяжной крызіснай сітуацыі. Дзякуй вялікі. З намі на сувязі з Вільні быў Франак Вечорка, дарадца Святланы Ціханаўскай у замежнай палітыцы. Всяго добрага. Дзякуй.